Сардачна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. У папярэднім выпуску праграмы «Добрая вестка» мы пераглядалі пытанне, чым Адам і Ева ў Бібліі перажылі вынікі той смерці, аб якой іх раней папярэджваў Бог перад тым, як яны сарвалі фрукт з дрэва спазнання добра і зла і пакаштавалі яго. Адным словам, яны парушылі Божы загад і ў выніку таго пачалі адчуваць наступствы тае смерці, пра якую раней гаварыў ім Бог. І вось якімі спосабамі яны пачалі адчуваць рэзультаты свайго ўчынку непаслухмянасці Богу. Па-першае, яны памерлі духоўна, бо перасталі мець блізкую лучнасць з Богам. Страту цесных стасункаў з Богам Біблія называе смерцю. Пасля грэхападзення Адам з Евай хаваліся ад Бога і з боязі не хацелі сустракацца з ім. Гэты стан духоўнай смерці перайшоў у нашчадкаў Адама і Евы і адчуваецца кожным з нас нават сёння. Ён праяўляецца ў тым, што спачатку мы ніякай лучнасці з Богам не маем і яго не шукаем. Гэта доказ таго, што мы прыходзім у свет у стане духоўнай мёртвасці ў дачыненні да Бога і ягонай ролі ў нашым жыцці. Адам і Ева актам свайго грэхападзення увялі грэх ва ўвесь чалавечы род тым, што праз сваю непаслухмянасць яны атрымалі грэшную натуру, якую перадалі наступным пакаленням. Мы гэта самі адчуваем, бо нарадзіліся з натурай, якая часцей за ўсё падказвае нам Бога не слухацца, а якраз гэта і шкодзіць нам у патрэбе знайсці і спазнаць яго. Апостол Павел аднойчы напісаў вернікам, што да таго, як яны пачулі Слова Божье і навярнуліся да Господа Бога, яны былі духоўна мёртвымі з прычыны сваіх злачынстваў і грахоў. У той дзень, калі Адам і Ева парушылі Божы загад, яны памерлі духоўна і сталіся грэшнікамі перад маральна дасканалым і праведным Богам. Біблія вучыць, што ў выніку таго цяпер кожны чалавек мусіць прыйсці да ўсведамлення, што ён грэшнік перед Богам, і што яму трэба звярнуцца да яго з малітвай пакаяння і ўвераваць у ягонага Сына Ісуса Хрыста ды прыняць яго за свайго асабістага збаўцу і Господа ўладара. Па-другое, у дзень свайго непаслушэнства Адам і Ева памерлі духоўнай смерцю праз тое, што ўзялі на сябе адказнасць вызначаць, што ёсць грэшнае, а што не грэшнае. Гэтае права належыць толькі Богу. Пакаштаваўшы забаронены плод, яны з Божым правам не палічыліся. Гэта праўда, што яны былі пад бухторнай сатаною, пад уплывам сатанінскага спакушэння, Ева сарвала плод з дрэва, пакаштавала
і перадала мужу. Якую б ролю сатана не адыгрываў у гэтым працэсе, адно застаецца ясным. Менавіта тое, што Адам і Ева рашылі ўчыніць забароненае Богам, акт іхняга непаслушэнства раскалоў і адасобыў іх ад яго. У Бібліі такое стаўленне да Бога і такі ўчынак называецца грахом. Кожны з нас у жыцці не раз паўтарае тую самую памылку. Мы не лічымся з Богам і ягонай волі, а жывем па-свойму, выбіраем свой уласны шлях і такім чынам адаляемся ад яго. З гэтага вынікае немала праблемаў і цяжкасцяў. Мы дазваляем сабе быць для сябе тым вялікім заканадаўцам, якім мусіць быць толькі Бог-творца. У гэтым заключаецца асноўны грэх для кожнага з нас перад праведным і безгрэшным Богам. Па-трэцяе, першая пара перажыла духоўна-сацыяльную смерць, сутнасць якой яны адчужыліся адно ад аднаго. Муж з жонкаю упершыню спазналі, што такое канфлікт паміж сабою. Калі пасля грэхападзення Бог увайшоў у сад з тою мэтаю, каб пабачыцца з Адамам і Евай, яны, адчуўшы сорам, пачалі хавацца ад яго. Ён спытаўся, ці бралі яны плод з дрэва спазнання дабра і зла? Адам адказаў, што так. Ён пакаштаваў з яго, але ўсю віну за гэта ўсклаў на жонку, бо яна была першая, якая падупала спакусе, сарвала плод з дрэва, пакаштавала, і тады толькі перадала яму. Калі Бог спытаўся ў Евы, ці яна сарвала фрукт з дрэва спазнання дабра і зла і пакаштавала яго, яна адказала, што так. Яна гэта насамрэч зрабіла, але за гэты ўчынак перакінула ўсю віну на змея за тое, што яе ён спакусіў. Паважаны слухачу, ці ж не тое самае і мы робім, калі грашым, і нехта ўказвае на наш грэх? Абвінавачваем кагосьці іншага, толькі не сябе, калі па справядлівасці павінны прыняць на сябе поўную адказнасць за непаслухмянасць Богу. Калі мы самі рашаем і робім тое, што нам асабіста падабаецца, дык найчасцей уваходзім у канфлікт з Богам і з іншымі людзьмі. Апостол Якаў піша пра нашу грэшную пажадлівасць і паводзіны. Словы гэтакія. Адкуль войны і адкуль бітвы між вас? Ці не адгэтуль? Ад вашых пажадлівасцяў, якія змагаюцца ў вашых членах. Вы хочаце і не маеце. Вы забіваеце і зайздросціце. І не можаце дасягнуць. Сварыцеся і ваюеце. Вы не маеце, бо не просіце для сябе. Вы просіце, не атрымліваеце, бо не на дабро просіце, а дзеля таго, каб растраціць на свае асалоды. Мы часта патрабуем, каб усё выконвалася так, як хочацца, альбо здаецца нам лепей. І ў выніку таго канфліктуем з іншымі людзьмі, а гэта спрыяе нашаму далейшаму адчужэнню і аддаленню адно ад аднаго. Чалавек перажывае вынікі чацвёртай формы смерці. Маецца на ўвазе экалагічная смерць, якая тычыцца і самой зямлі. З тае прычыны, што першыя людзі зграшылі, яны былі выгнаны з эдэмскага саду, і ім трэба было цяжка працаваць, каб здабываць сабе плады зямлі, да імі карміцца. Бо сказаў Адаму: «За тое, што ты паслухаўся голасу жонкі тваёй і еў з дрэва, праклятая зямля за цябе. Са скрухаю будзеш карміцца з яе ва ўсе дні жыцця твайго. Церні і ваўчкі ўзгадуе яна табе, і будзеш карміцца польнаю травою. У поце твару твайго будзеш есці хлеб, пакуль не вернешся ў зямлю, бо пыл ты і ў пыл вернешся». Спачатку Адам і Ева даглядалі эдэмскі сад і не ведалі цяжкой працы дзеля свайго выжывання, а пасля акту непаслушэнства ўсё для іх змянілася. Нават сёння
Многім людзям трэба цяжка працаваць, каб мець дастаткова пладоў зямлі і карміцца імі, каб не памерці. Як сказано ў Бібліі, хто не працуе, той не есць. Пятая форма смерти, якую переживает человек, это смерть физичная. Кожны з нас мусіць памерці. Мы стареем, і цела нашае марнее. Прыходзіць той дзень, калі нейкі орган або органы нашего цела перестаюць нармальна функцыянаваць, і мы паміраем. У эдэмскім садзе гаворкі пра смерць не было, пакуль Адам і Ева не зграшылі. Бог хацеў, каб яны жылі вечна, але яны зграшылі, гэтым самым падвялі сябе пад пакаранне смерцю. Але трэба тут жа дадаць, што згодна з вучэннем Бібліі, пасля фізычнай смерці цела жыццё для нас не спыняецца. Мы пераходзім у жыццё замагільнае, дзе застаёмся ў поўнай прытомнасці і ідзём у адно з двух месцаў, альбо ў неба, каб жыць вечна з Господам Богам, або ў пекла, куды будуць укінуты сатана і ягоныя памагатыя, дэманы. Вечная загуба ў пекле — вось гэта шостая форма духоўнай смерці. Так вось так апісвае Біблія чалавека і ягоны лёс. Многія, пачуўшы такое тлумачэнне, кажуць, што не прымаюць першых раздзелаў Бібліі як гістарычны дакумент. Адама і Евы ніколі і нідзе не было, сцвярджаюць яны. Это толькі такая, можна сказаць, легенда, і прапануецца яна нам, як прыклад. Можа, паважаны слухачу, і ты так мяркуеш. Мы тут жа не будзем трактаваць пытанне аб гістарычнасці або негістарычнасці першых раздзелаў Бібліі, хоць мы лічым гісторыю пра Адама і Еву фактычнай, але прынамсі скажам наступнае. С адным пунктам мы ўсе можам згадзіцца, калі бярэм пад увагу ўсё тое, што гаворыцца пра духоўны стан людзей у першых раздзелах Бібліі. Менавіта тое, што біблійнае апісанне чалавецтва ў шмат якіх аспектах адпавядае таму, што мы бачым у жыцці сучаснага чалавечага роду. Напрыклад, калі Бог існуе, дык, відаць, мала хто яго ведае і бывае ў кантакце з ім, бо людзі наогул не жывуць па Божых маральных стандартах. Да таго ж, людзі працуюць, часам вельмі цяжка, і ў сваёй працы не знаходзяць аніякага задавальнення. Яны працуюць, каб зарабляць на хлеб. З другога боку, трэба сказаць, што мы працуем з надзеяй, што нашая праца, нашыя добрыя ўчынкі і дасягненні будуць заўважаны і ацэнены, што, можа, нам і падзякуюць за гэта. У большасці выпадкаў мы хочам, каб наша жыццё і праца не прапалі марна, а паслужылі на дабро іншым людзям. Як бы мы ні стараліся знайсці сэнс і значэнне для свайго жыцця, адно нас заўсёды непакоіць, што прыйдзе той момант, калі мы памрэм. І хто пасля нашага адыходу ўспомніць пра нас і нашу працу? З бегам часу, напэўна, нават і гэта забудзецца. Што станецца канкрэтна са мною, калі памру? Ці будзе нейкае замагільнае маё існаванне? Ці будзе мне ўзнагарода за мае сумленныя спробы служыць і дапамагаць іншым тут на зямлі? Хто можа даць нам вычарпальныя, неаспрэчныя адказы на такія пытанні? Яшчэ раз паўтараем нашае перакананне. Толькі Біблія дае праўдзівыя і актуальныя адказы. Толькі ў Бібліі гаворыцца пра тое, як можна змяніць сітуацыю і вярнуць чалавека да ягонага першаснага стану, калі грэх яшчэ яго не кранаў, і калі ён жыў шчаслівым жыццём у блізкай лучнасці са сваім творцам. Перш за ўсё, Біблія пацвярджае, што ўсе мы, без выключэння, грэшнікі верят дасканалым і праведным Богам. Калі яно так, дык думалася б, найлепшае, што мы можам рабіць, каб наблізіцца да Бога, гэта проста слухацца яго і выконваць загады ягонага закону.
Але на самай справе ўсё не так проста. Мы сутыкаемся з асаблівымі складанасцямі. Чаму? Таму што колькі б мы ні стараліся, і з якімі б добрымі намерамі і нават рашучасцю не прыступалі да гэтай справы, мы ўсё роўна з прычыны нашай грэшнай натуры не можам дасканала выконваць загады Божага закону. У нас проста не хапае ані сілы, ані здольнасці. Апостол Павел сам гэта перажываў і напісаў наступнае наконт гэтай рэчыснасці. Добрага, якое хачу рабіць, не раблю, а ліхое, якое не хачу рабіць, раблю. А калі раблю тое, чаго не хачу, дык ужо не я раблю тое, а грэх, які жыве ва мне. Калі ён тут ужывае слова грэх, дык мае на ўвазе ўплыў і кантроль сваёй грэшнай натуры над сабою. Тое, што апостол Павел перажываў, адбываецца ў кожнага з нас. Калі яно так ёсць, дык тады навошта быў дадзены закон Божы? Апостол піша пра ролю Божага закону гэтак. Я ўведаў грэх не інакш, як праз закон, бо я і пажадлівасцяў не заўважыў бы, калі б закон не казаў «не пажадай». Але грэх, ухапіўшыся за магчымасць праз запаведь, выклікаў ва мне ўсялякую пажадлівасць, бо без закону грэх мёртвы, а я жыў некалі без закону. Але калі прыйшла запаведь, грэх ажыў, а я памёр. І запаведь на жыццё зрабілася мне на смерць, бо грэх, ухапіўшыся за магчымасць праз запаведь, падмануў мяне і забіў праз мяне. Так што закон святы, і запаведь святая, праведная і добрая. Дык ці дабро зрабілася мне смерцю? Зусім не. Але ёю зрабіўся грэх. Каб ён быў выяўлены як грэх, праз дабро творачы мне смерць. Каб грэх праз запаведь выявіўся празмерна грэшным, бо мы ведаем, што закон духоўны, а я цялесны, прададзены грэху. Гэтымі словамі апостол Павел сцвярджае, што закон Божы дапамог яму зразумець, што дасканала выконваць загады Божыя ніхто з нас не можа. На самай справе, замест таго, каб падахвочваць апостола выконваць загады, Божы закон абудзіў ім грэшную пажаданасць. Это падобна да таго, як калі маці або бацька загадвае дзіцяці нечага не рабіць, пачуўшы забарону, дзіця робіць тое, што было забаронена яму. Пакуль нічога не скажаш дзіцяці пра забарону, яно яе не парушае. Так і грэх абуджаецца ў нас, калі мы чуем загады, нават наказы Божага закону. Чаму так бывае? Таму што наша грэшная натура праяўляе сваю сілу і падбухторвае нас Бога не слухацца. Наша грэшная натура і сатана падманваюць нас, бо ператвараюць святое, добрае і праведнае ў нячыстае, паганае і грэшнае. Калі мы думаем, што дагаджаем Богу, выконваючы ягоны закон, дык неўзабаве бачым, што памыляемся, бо мы, у прынцыпе, бяссільныя выконваць усе патрабаванні Божага закону. Многія людзі, якія адчуваюць хоць нейкую цягу да Бога, все адно парушаюць закон. Слово Божие паведамляе нам, што хто выконвае ўвесь закон і згрэшыць у адным, той робіцца вінаватым ва ўсім. Інакш кажучы, можаш парушыць адну асаблівую запаведь Божага закону, што ў гасподніх вачах аказваецца падобным да парушэння ўсіх запаведзяў. Калі яно сапраўды так, дык мы зноў спытаемся, дзеля чаго тады нам быў дадзены закон Божы? Адказ мы знаходзім у апосталавых словах. Закон быў для нас павадаром да Хрыста, каб нам апраўдацца вераю, а як прыйшла вера, мы ўжо не пад кіраваннем павадара. Вось у чым справа. Бог даў нам закон,
каб мы з уласнай практыкі даведаліся, што мы не маем ані сілы, ані здольнасці дакладна выконваць ягоныя наказы. Закон асуджае нас за непаслушэнства Богу і не можа змяніць нашу грэшную натуру, якая вядзе нас да грашэння. Так і піша апостол Павел. Мы ведаем, што закон, калі што гаворыць да тых, хто пад законам. Так што замыкаюцца ўсялякія вусны, і ўвесь свет робіцца вінаватым перед Богом, бо дзеямі закону не апраўдаецца перед ім ніякая плоть, бо законам спазнаецца грэх. Закон, аслаблены плоццю, быў бессільны. Не маючы поўнага поспеху ў выконванні закону, мы можам прайсці толькі да адной высновы, што мы аказваемся аслабленымі грэшнікамі, якія маюць патрэбу Божай дапамозе. Нам патрэбны збаўца і памочнік. Ці ёсць такая асоба? Слава Богу, ёсць. Апостол Павел піша: «Няшчасны я чалавек. Хто вызваліць мяне ад гэтага цела смерці? Дзякую Богу майму праз Ісуса Христа Господа нашага». Ісус Христос – адзіная надзея для ўратавання ад слабасці нашай грэшнай натуры і ад пакарання за ўчыненыя намі грахі ў пекле. Шаноўны слухачу, шчыра дзякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю. Можаш напісаць ніжэй па Ютубе і адправіць мне сваё пытанне або каментар, што своечасова атрымаю. Буду рады атрымаць тваю нататку і, калі трэба, з задавальненнем адкажу. Зычу табе Гасподніх найбагацейшых дабраславенняў, поўнага шчасця і здароўя, гаворыць Юрка Рапецкі.